Вось такія кантэйнерныя пляцоўкі пінская жыллёва-камунальная гаспадарка пачала ствараць 2 гады таму ў межах прынятай дзяржаўнай праграмы «Камфортнае жыллё». Мясцовая ініцыятыва была падтрымана на міністэрскім узроўні. Пасля атрымання фінансавай падтрымкі з боку міністэрства ЖКГ побач са звыклымі бакамі для другаснай сыравіны пінскія камунальнікі пачалі ўстанаўліваць інавацыйныя кантэйнеры для збору смецця. Мы установили уже 180 заглубленных контейнеров для сбора смешанных отходов. И возле каждого контейнерной площадки установлены контейнера для сбора вторсырья. Если сравнить, например, 2017 год, когда не было контейнерных площадок, и сегодняшний 2019 год, то объемы сбора вторсырья увеличились в 2 раза. Один такі заглыблены кантэйнер, які, дарэчы, не прыжыўся ў Мінску, але распаўсюдзіўся ў палескай сталіцы, паўнавартасна замяняе 7 звычайных. Да відавочных плюсаў эканомія не толькі месца, але і грошаў. Тыя, хто да гэтай пары карыстаецца смеццеправодам, за вываз смецця плаціць больш. Побач з матэрыяльнай выгодай і эстэтычная. Они давно уже настояли. А вот это как бочку-то вот так цивилизованно сделали, вот видите. Все это красиво, все хорошо, то людей бросают. Стекло отдельно, макулатура отдельно, пэт-бутылка отдельно, а пищевые отходы в этот бросаем. Стварэнне комплексных кантэйнерных пляцовак у горадзе над Пінай сваё права на жыццё і распаўсюджванне даказала. І калі да высокіх еўрапейскіх стандартаў яшчэ неабходна падцягнуцца, то для беларускіх гарадоў Пінск ужо можа стаць прыкладам клопату пра экалогію. Город Пинск нацелен закрыть все мусоропроводы. Для этого у нас еще около 69 контейнеров для сбора отходов заглубленных. И возле каждого контейнера будет предусмотрены контейнера для сбора вторсырья. Сёння ў Пінску усталявана больш за 1000 такіх кантэйнераў. Яшчэ 5 гадоў таму іх было амаль у 3 разы менш. Аднак, нягледзячы на створаныя ў горадзе ўмовы для аддзялення другаснай сыравіны ад смецця, штодня на мясцовую станцыю прыёму і сартыроўкі смеццявозы выкідваюць разам з агульным адходам амаль 5,5 тонн другаснай сыравіны. Змяніць адмоўную тэндэнцыю і арганізаваць масавы збор і нарыхтоўку сыравіны для наступнай перапрацоўкі у Пінску спрабуюць праз правядзенне рэгулярных экалагічных месячнікаў. Во фронт работ входит прием вторичных материальных ресурсов в счет оплаты коммунальных платежей от населения. Человек переносит там макулатуру, ПЭТ, стеклоотходы в административное здание ЖЭСа. Значит, производится взвешивание вторсырья и, соответственно, выписывается документ, который справка, там, что от человека приняты там, вторичные ресурсы в счет коммунальных платежей. Такая паслуга існуе ўжо другі год. І хаця агульныя лічбы мэтанакіравана здадзенай сыравіны пакуль не цягнуць на рэкорд, сярод насельніцтва ўжо ёсць тыя, хто карыстаецца магчымасцю разлічыцца за камуналку шклом, паперай і пластыкам. Тетяна Будгусаим, Людмила Салдзин, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».